Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Стрым незвычайны, таму што ў нас сёння незвычайныя госці. Па-першае, гэта шматразовы чэмпіён свету па муай-тай, удзельнік гурта Брута Віталь Гуркоў. А таксама кіраўнік кампаніі «Кінаконг» і аўтар праекту «Беларускія уікенды» Андрэй Кім. Здорово. Мы все собрались, потому что уже завтра, 8 жніўня, у Мінскім кінотэатры «Москва» будзе незвычайная прэм'ера. Про тое, што гэта за прэм'ера, мы і пагаворым сёння ў нашым эфіры. Але найперш, чым звярнуцца да прэм'еры, я хочу павіншаваць ад свайго імя Еўрарадыё і ўсіх прыхільнікаў Віталя яго з чарговай перамогай. Дзякуй, Беларусь. Дзякуй вялікі. Дарэчы, Віталь, ну я перакананы, што калі б вот гэта справа была ў Кітаі якім-небудзь, ну ці якой іншай азіяцкай краіне, і вот іх мясцовы баец двойчы стаў бы чэмпіёнам света па версіі гэтай вот кампаніі, то яму б не было немагчыма прайсці па вуліцы. А вот у нас, вот як беларусы ўспрынялі это? Нормально. Да, мне здаецца, дастаткова такі вядомы чалавек, але ж не вельмі гэта файна часам. Ну, зараз я так подозреваю, что ты маешь на увазе вот цікавасць журналістаў і нават больш, чым да тваіх перамог, да твайго прыватнага жыцця. І да прыватнага жыцця, і часам нават у сталоўку зайдзеш і хочаш пахарчавацца, сядзіш грэчку, наварачваеш з сарта, падае, там нехта сеў там і на вушы табе ўжо распавядае пра сваё жыццё там табе. Ну, часам бываюць такія дзіўныя сітуацыі. Ну, это дзякуй Богу, што ты чалавек такі вельмі стрыманы і спакойны, а то іншы б у такой сітуацыі і не проста б сказаў адыдзіся ад мяне. Не ведаю. Ну, бывае такое, што нервы так ужо на мяжы ўжо знаходзяцца? Да не, я так дастаткова павольна, спакойна стаўлюся да гэтага. Ну, і гэта ж такое, не асноўнае тое, што можа турбаваць. У прынцыпе ж гэта нармальная справа, да гэтага трэба быць неяк падрыхтаваным. Тым больш, што ўжо такая крышачку браня, яна ёсць усё ж такі. Ну да, я думаю, что и не это самое, такая довольно толстая броня. Дарэчы, я вот, Андрей, я апошняе пытанне вот на гэты конт. Просто, калі мы даведаліся, дома я даведаўся, седзячы з кампа, што ты перамог, ўсё ж таки перамога была. Нават моя жонка, якая ад спорту далёкі чалавек, але цікавіцца ўсімі падзеямі, спыталася, цікава, а Віталь як паехаў? Ўсё ж таки, вот мы памятаем гэтую гісторыю, калі Міністэрства спорту там не захацела цябе падтрымаць, неяк прафінансаваць паездку на спаборніцтвы на чэмпіянаты. Гэтым разам, кажа, ён сам неяк, ці ўсё ж таки Мінспорту неяк? Не, гэта ж прыватная гісторыя. Гэта арганізацыя міжнародная, якая ніякім чынам не адносіцца да нейкіх спартовых камітэтаў і ўсё такое. Гэта уласная арганізацыя, якая сама запрашае, якая сама праводзіць чэмпіянат, робіць квіткі, і гэтак далей, якая нясе фінансаванне на ўсю гэтую справу. Поэтому тут я паехаў сам, асабіста сам ад сабе, ад свайго клуба, з трэнерам свайго клуба. Гэта такі крок наперад для мяне значны у развіцці. Пасля таго, як ужо ўсё скончылася, ты ўжо чэмпіён, чэмпіёнскі пояс маеш, ты напісаў у сябе ў Фейсбуку, вот зараз-то можна казаць, што от які я маладзец, але насамрэч было вельмі сцыкотна. Ну да, сцыкотна было. Сапраўды? Ну, сапраўды, я просто такі, мне не вельмі гэта справа ўсё пасуе, я нармальны жывы чалавек, я баюся, я не люблю, калі мне робяць балюча, гэта нармальна, здаецца. Я не люблю таксама біць людзей, і я вось сижу перад турнірам і разумею, што я дурань сюды сам прыехаў,
я наўмысна да гэтага рыхтаваўся, я там хадзіў па лекарах, спрабаваў узнавіцца, каб прымаць удзел у гэтых спаборніцтвах, а зараз я такі вось бедны сяджу, і мне гэта не падабаецца, я там хвалююся і баюся выхадзіць у рынг, бо мне будуць рабіць балюча. І я не буду маць выбара, мне трэба будзе чалавека таксама біць, бо гэта натуральна, калі ты выходзіш у рынг, альбо б'еш ты, альбо б'юць цябе. І парадокс сітуацыі. Ты сядзіш, аб гэтым думаеш, боже мой, што я тут раблю? Я ж зараз выйду, буду біць чалавека. Ці ён будзе біць мяне? Ці я буду вымушаны біць яго, бо калі я не буду гэтага рабіць, то мне будзе балюча. І ты сядзіш, вось гэта ўсё рассусольваеш, з-за гэтага перажываеш, і гэта проста смешна. Але ж не ўзнікла думкі такой схапіць там сваю вопратку і сказаць: І ў аэрапорт. Не, ну вас усіх. І ў аэрапорт хуценька. Не, была думка такая, ты дурань, сидишь, сам зрабіў ситуацию, каб яе пераживать зараз и за яе бянтэжыцца, бояться, вось такая была. Дурань, сам же хотел, сам приехал, кто тебя сюда сягнул? Сидел бы у гэтым Менску своим. Такая. Камусьці можа падасца, што вот запросили яшчэ Андрэя Кіма, говорим толькі з Віталём на тэму боек, муай-тай, але ўсё звязана. Андрей, калі ласка, вот я сказаў на пачатку праграмы, што заўтра 8 жніўня такая адмысловы будзе паказ, арганізаваны беларускімі уікендамі. Што за фільм, што за паказ, чаму ён такі адмысловы? Я б сказаў, што мы нават яго, калі б мы гэта не планавалі раней, то я б сказаў, што мы прымеркавалі яго, прысвячаем яго перамозе Віталя, таму што, але мы з ім дамоўляліся яшчэ да яго, таго, што мы ведалі, што ён гэтую перамогу атрымае. А справа ў тым, што у нас даўно было жаданне, мы агучваем фільмы на беларускую мову, паказваем у кінотэатрах, але ў нас фільмы звычайна такія сур'ёзныя, там на падумаць, там нават калі камедыі ўсё роўна глыбокія, і заўсёды было жаданне крыху падурэць. І таксама, як падурэць, мы прыдумалі, што трэба зрабіць, паказаць людзям, як адбываецца агучка, і зрабіць такую жывую агучку. Ясна, што мы не можам чакаць, калі гэта жывая агучка, што гэта будзе суперідэальна, і таму гэта такі больш фан будзе, і гэта будзе прывітанне 90-х, таму што в ВХС гэты фармат, калі пісалі наўпрост без там всякага монтажа, і тут узнікла ідэя ўзяць культавы фільм 90-х, і там было не шмат варыянтаў, мы выбралі Mortal Kombat, сабраць артыстаў, паклікаць Віталя і зрабіць такую агучку, калі яны будуць сядзець на сцэне, і фільм будзе ісці ў прямым эфіры па-англійску, яны будуць па-беларуску гэта ўсё агучваць. І я так скажу, што калі мы гэтую ідэю прыдумалі, мы зразумелі, што яе ніхто да нас яшчэ не вынаходзіў. Такім чынам атрымліваецца, што вот эта вот жывая агучка, калі людзі сядзяць на сцэне і агучваюць адразу фільм, гэта не вымушаная, таму што вот не паспяваем, а хочам хутчэй, у Віталь жа выйграў, пакуль час яшчэ гарачы, адразу прымеркаваць, а таму што так адмыслова прыдумалі. Не, у нас да Віталя павага была, прайграўем ці выйграем, усё роўна, гэта адназначна. І пытанне ў тым, што для нас ўсё роўна у нас у суботу, то есть у чацвер у нас будзе жывая гучка, для тых, хто хоча паглядзець, як гэта адбываецца. У суботу у нас будзе прафесійна дубліраваны паказ, то бок мы зрабілі прафесійны дубляж, і ў суботу яго паказваем. Хто хоча прыйсці паглядзець на Mortal Kombat без всякіх гэтых шоу, прыходзіць у суботу, хто хоча паглядзець на тое, як там будзе заруба, магчыма, паміж акцёрамі. Як там будуць розныя перлы. Да, як там перлы, як там будуць памыляцца, таму што ў гэтым фішка, мы будзем бачыць, што гэта жывы працэс, жывыя людзі, яны памыляюцца, яны гаворваюцца, ці яны нешта там, класныя імправізацыі, ўсё астатняе. Прыходзіць у чацвер у 19:00 кінотэатр Масква. То бок у нас адначасова, мы калі з партнёрам нашым Вулкома-1, мы з ім гэта абмяркоўвалі, мы как раз таки думалі, што трэба вось такі фан зрабіць, і мы яго планавалі даўно. Але гэта не зробіш у сезон, это трэба рабіць летам, лета час разняволены, і гэта нельга зрабіць там з маім любімым фільмам, там нават калі гэта баявік, там які-небудзь, там «Цвёрды арэшак», усё роўна занадта сур'ёзны фільм для гэтага. Гэта мусіць быць вось такі фільм, які ставіцца з іроніяй сам да сябе. І у Mortal Kombat, калі вы будзеце глядзець, зараз пераглядаць, яго не сорамна зараз пераглядаць. Я ў дзяцінстве яго проста абажаў.
заўсёды хацеў, калі б мне была прыстаўка, мару, што я буду там за Рэйдана гуляць і все астатняе. Все наши артысты агучкі, там все в курсе, Віталь таксама, все в курсе, это культавая гісторыя, але пры гэтым, калі зараз гэты фільм паглядзець 95-го года, ён таму і культавы, таму што ён з іроніяй глядзіць сам на сябе. Ён не спрабуе там нам па ушам ездзіць, расказваць сур'ёзную гісторыю пра лёсы свету, пра там турнір, таму што все разумеюць, што сюжэт паводле камп'ютарнай гульні гэта нешта такое, камон, да, і там нават Крыстофер Ламберт, які Рэйден, ён там прям ржот прям в кадре, і я думаю, што яны гэта пакінулі, это было просто, ён там заржаў, таму што занадта смешна, але яны гэта пакінулі, і гэта вось арганічна фільм выйшла. Віталь, а ты вот у часы, калі гэты фільм быў на піке сваёй папулярнасці, яго глядзеў, увогуле захапляўся? Конечно, не глядзеў, гэта была культавая камп'ютарная гульня, і гэта... Все ведалі гэты фільм, для ўсіх гэтыя персанажы былі нейкімі культавымі, там хлопцы ў школе нават, не ведаю, існавалі нейкія такія жартаўлівыя бойкі, і кожны выбіраў там сам сабе героя Mortal Kombat, і, гэта культавае, на той час гэта культавае кіно, якое паспрыяла на пэўнае пакаленне падлеткаў. Канешне, я таксама захапляўся, не адзін раз глядзеў, тады яшчэ вось да ВХС. Гэта было, не ў кожнай хаце быў відэамагнітафон. Мы збіраліся там... Я памятаю, що у прокат можна було взяти тоді, там, 90-х. Да, у прокат можна було взяти, не ведаю, збиралися такі великі компанії і йшли там до самого заможного сябра, такі прогляди робили. Тым не менш, вот я разумею, што ўсё ж такі праца ў гурце Брута цябе навучыла і не баяцца публікі, і голас паставіў ты адмыслова, каб можна было спяваць. Тым не менш, калі Андрэй прыйшоў да цябе з прапановай агучыць фільм, ладно, агучыць, яшчэ і ўжывую на сцэне кінатэатра. Я згадзіўся, я ж не ведаў, што гэта ўжывую на сцэне кінатэатра. А потым ужо шляху назад не было. Я, як сапраўдны такі прыдуркаваты баксёр, я не зразумеў, што ён ад мяне хоча. Я просто пачуў Mortal Kombat і ўсё, о, клас! Я подумаў, што мы збярэмся дзесьці ў гульню, пайграем на PlayStation, а потым ужо высветлілася, што гэта будзе кінатэатр, і трэба будзе агучваць публічна, і, канешне, гэта такое вялікае хваляванне. Я не ведаю, як я павяду сябе, бо, напрыклад, у дзяцінстве я хадзіў у драматычны кружок, мы ставілі спектакль, і я ў апошні дзень не прыйшоў на прэм'еру, бо я вельмі саромеўся. Будем спадзявацца, што секундочку, завтра Віталь ўсё ж такі прыйдзе. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Я нагадаю, што з Віталём Гурковым і Андрэем Кімам мы гаворым пра заўтрашнюю прэм'еру Mortal Kombat. Не, я приду, конечно. Ты хорошо, да, знаешь. Еще просто сегодня, знаешь, на репетиции тоже я так, думаю, нормально, но вроде Виталь не пье. У нас просто было пару моментов таких, знаешь, что... Человек садится на стакан. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Еўрарадыё. Лаві нас кожны будні дзень на FM. Раніцай о 6 і ўвечары о 23. У Гродні на хвалях радыёрацыя 98,1 FM. У Брэсце 99,2 FM. Даведайся пра галоўныя падзеі дня з праграмаў «Петарда» і «Еўразум». Слухай «Еўразум» з панядзелка па пятніцу о 18, а «Петарду» о 20. Нон-стоп наш эфир доступны у интернете по адресе euraradio.fm и euraradio.by. Слухай Еўрарадыё праз спадарожнік Астра 4А. Абяцаем альтэрнатыўную музыку, свежыя навіны ды эксклюзіўныя рэпартажы.
Далучайся до нас у сацыяльных сетках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі на гэты час. Адмена паставак расійскага паліва ў Беларусь з-за растваральных схем прывяла да страт для бюджэту на акцызах на маторнае паліва. Пра гэта сведчаць звесткі эканамічнага аглядальніка Дмітрыя Івановича, якія ён атрымаў ад дэпутаткі Палаты прадстаўнікоў Ганны Канапацкай. Са снежня 2018-го, нагадаю, пастаўкі ў Беларусь расійскага аўтабензіну, дызельнага паліва і мазуту спыніліся цалкам. Абмежаванні Расія ўвяла з-за страт свайго бюджэту ў сувязі з магчымым рээкспартам нафтапрадуктаў з тэрыторыі Беларусі. Такім чынам, Беларусь толькі ў параўнанні з 2018 годам страціла на паліўных акцызах амаль 50 мільёнаў долараў. Улады Кыргызстана абураныя учорашняй сустрэчай у Мінску ў Палацы Незалежнасці Александра Лукашэнкі і Курманбека Бакіева з нагоды 70-годдзя Бакіева. Лукашенка, нагадаю, уручыў таму падарункі, дамовіўся пра наступную сустрэчу з пловам і віном. Як вядома, Бакіев атрымаў прытулак у Беларусі ў 2010-м. У МЗС Кыргызстана выклікалі часовага паверанага ў справах пасольства Беларусі ў Кыргызскай рэспубліцы Сергея Іванова, і яму уручылі ноту пратэста. Золатавалютныя рэзервы Беларусі дасягнулі рэкорднай лічбы 8,5 мільярдаў долараў у эквіваленце на 1 жніўня. Гэта новы гістарычны максімум. Папярэдні быў усталяваны 1 ліпеня 2012 года, але тады было на 300 мільёнаў долараў меней. Воблачнае з праясненнямі. Надвор'е чакаецца ў Беларусі сёння і заўтра. Паўднёва-заходні ўмераны вецер, пад навальніцы парывісты, тэмпература паветра 19-24 вышэй за 0, альбо да 28 на поўдні. Святлана Адзінец, служба інфармацыі. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, з вами Зміцер Лукашук, гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, і разам са шматразовым чэмпіёнам свету па муай-тай Віталём Гурковым і чалавекам, якога пазнаюць нават мясцовая эліта на раёне, Андрэем Кімам, мы гаворым пра фільм, які будзе агучаны і паказаны ў агучцы, у жывой агучцы 8 жніўня у кінатэатры Москва Mortal Kombat. Андрей, давай вот адразу да цябе. Ўсё ж такі з Віталём мы разабраліся, што адразу зразумела. Што з яго взяць? Не, галоўны герой. Галоўны герой астатніх. Вот як падбіралі, што пад вот гэтага героя фільма вот гэты чалавек падыходзіць і па голасе, і па там тэмпераменце і гэтак далей. Ну, то есть прыкладна так. То бок, у прынцыпе, у нас ёсць две, скажем, две зорныя ролі. Да? Гэта чэмпіён зямлі Люкан, яго агучвае чэмпіён свету Віталь Гуркоў, і таксама загадкавая прынцэса Кітана, і агучвае наша славутая гімнастка Меліціна Станюта. А астатнія гэта сталыя акцёры кінаконы. І ў прынцыпе у нас даволі добра атрымалася падабраць, хаця былі выклікі, таму што зараз лета, і артысты ў асноўным, ну, яны не вельмі у Беларусі многія, да? І, напрыклад, Паша, Павел Харланчук і Сергей Жбанкоў, яны на наступны дзень, а 6 у нас ввогуле было запланавана, раскажу секрет, было запланавана на пятніцу. Але яны ў пятніцу о 6 гадзіне улетаюць абодва. Напрыклад, мы перанеслі на чацвер, просто каб яны здолелі прыйсці, таму што, ну вось, напрыклад, ну я не ведаю, як можа быць агучка без Павла Харланчука, кінаконгаўская. Мы вырашылі пазнаёміць таксама гледачоў з нашымі артыстамі ўжывую. Там будзе Хрысціна Дробыш, яна будзе агучваць Соню Блейд. Павел Харланчук, ён будзе Рэйданам, будзе Олег Гарбус, які будзе Шанцунам, гэта галоўны злыдзень. Кэрі Хіраві Кітагава. Мы яго, дарэчы, вельмі любім, часта паказваем в нашых фільмах, ужо не першы раз, і не апошні. І Сергей Жбанкоў, ён будзе Джонні Кейдж. У дубляжы было крыху па-іншаму, напрыклад, у дубляжы Джонні Кейджа агучвае Євген Перлін.
але ён канкрэтна зараз не можа. Ну, Сергей таксама суперова атрымаецца. Таму вось так. І, у прынцыпе, гэтыя галасы вельмі падобныя. То бок мы заўсёды падбіраем так, каб было зразумела, што гэта вось той артыст. Ролі на супраціў заўсёды складаней артысту в 10 мільёнаў разоў. Калі у чалавека такі тыпаж зоркі, да, там, адкрытага такога экстравертнага чалавека, то яму будзе складана нейкага гопніка з раёна. Ну, там агучваць і наадварот. Ёсць людзі, которые нас агучваюць гопніка, у іх цудоўна гэта атрымліваецца, ну, іншы как бы пагорш. Так што, да, я думаю, што тут добрае будзе спалучэнне. Два непрафесійных артысты, вядома, з падрыхтоўкай, мы з Віталём уже рэпетавалі, яшчэ заўтра будзем, да, і 4 прафесіяналы, у якіх будзе таксама, ну, такая задача імправізаваць у тым ліку, яны будуць паказваць, як гэта адбываецца ў студыі. Я думаю, што будзе, ну, так, все вельмі адпаведна. Виталь, а где ты находишь час на вот все это? Свой клуб, где ты тренируешь людей, свои особистые тренировки, плюс репетиции, и гэта яшчэ. Вы сёння прапусціў, дарэчы, рэпетыцыю, таму што забыўся натуральна пра яе і рэпетыцыю агучкі, рэпетыцыю агучкі, да. Думаю, што рэпетыцыю брута ты не прапусціў. Праводзіў трэніроўку. Не, а там нечага рэпетаваць ужо, там усё адпрацована за 5 год. Ну, там разбудзі ноччу і все. І потым, ну, усё ўжо запісана на падкорку. Карацей, вось, і сёння натуральна прапусціў агушку. Ну, так атрымалася. Ну, прапусціў уже не таму, што праспаў. Ну, да. А таму, што быў... Просто, да, у меня тренировка стояла на 9:30, я забыўся, каб, ну, падменіцца на гэты час, ужо, ну, не было шансаў. Вось. То есть атрымліваецца, што даводзіцца вот так вот все ж таки где-то подменяться, где-то нешта адмяняць, каб все паспець. Да, ну, напрыклад, по клубе я могу спрацаваць там со сваімі калегамі, да, просто каб мяне дзесьці падмянілі на пэўных ступенях, калі мне трэба быць дзесьці ў іншым месцы. Вось, а, ну, там, трэніроўкі по распісанню. Все. Ну, калі Брута, ну, как бы, дзякуй Богу, не так часто зараз. Дзякуй Богу? Да, да. Добра, што Сергей Михалок не чуе такога. Хаця, можа, і чуе. Я разумею, што калі мы вот у дзяцінстве все там 90-е гады глядзелі Mortal Kombat, то мы ўсе там былі ў захапленні. Зараз ты прафесіянал, муай-тай. Ведаеш, вот, як яно ўсё насамрэч у рэчаіснасці. Вот калі глядзіш на гэтыя баі пастановачныя, кінабаі, няма такога, там, как бы, ой, да што ён робіць? Ну, смех нейкі. Не, калі гэта не індыйскае кіно, то такога ўражання няма. Бо, ну, нават сутыкаючыся з, ну, менавіта кінематографам, да, і, скажем так, кожная бойка пастановачная, яна ўсё ж такі ад сапраўднай вельмі адрозніваецца, да, то бок тэхніка гэта яна настолькі розная, што яна нерацыянальная. Але ж у кадры гэта ўсё вельмі гарманічна бачыцца, глядзіцца вельмі класна, і, ну, я просто разумею, што гэта такое паставіць бойку кіношную. Гэта вялікая праца, вялізная праца. Вось. І поэтому я, ну, маё стаўленне да гэтага, ну, выключна як да мастацтва. І тым больш, калі б не было фільмаў з такімі бойкамі, каб не было там фільмаў з тым же самым з Брусам Лі, з Джекі Чаном, то такая бы, не было б такой бы распаўсюджанасці ўсходніх адзінаборстваў у свеце. Бо менавіта праз кіно удалося данесці гэтую культуру пра розныя там віды адзінаборстваў. Там паглядзіце там любы фільм з тым же самым Брюсам Лі, калі там не толькі ён показывае сваё там майстарство нейкае, а у яго там розныя супернікі з розных там відаў баявых іскусств. І, ну, то бок менавіта праз кіно і ідзе такое вялізнае знаёмства са светам усходніх единоборстваў. Я яшчэ раз хочу вот вярнуцца да тэмы беларускіх уікендаў. Андрэй, калі
толькі вот все это пачыналася, безумоўна, была такая рэакцыя: вау, нарэшце, па-беларуску, вот такія фільмы вядомыя. Прайшоў час, ну, ўсё ж да ўсяго прызвычайваемся. Гэта вау, засталося, ці ўжо стаўленне такое, ну, па-беларуску, ну, нармальна, па-беларуску. Ну, наша мэта, каб вау не засталося зусім. То гэта наша мэта, адназначна. Я заўсёды кажу і буду казаць, што наша мэта не зарабіць грошы там на Беларусі, ці нешта яшчэ, пра што нас кажуць, а наша мэта асноўная, каб добрае якаснае кіно і кіно по-беларуску стало нормой у кінотэатрах. У нас і з тым праблема, шчыра, да? Там, калі ідзеш у кінотэатр, это як руская рулетка, да? То есть, ну, толькі там кучки говна, да? І какая-то одна з іх будзе что-то нормальное. Калі моя жонка слухае, она зараз скажа: Андрей, такие слова я прошу прабачэння у жонкі і дзяцей. Ну, карацей, і вось сутнасць у тым, што і гэта наша мэта. Наша мэта у тым ліку, у першую чаргу, у тым, каб беларускія вікенды сваёй паспяховасцю паказалі і натхнілі мейджараў, і натхнілі вялікія кампаніі, іншыя дыстрыб'ютарскія кампаніі, каб пачалі кіно пракатваць па-беларуску. І мы зараз бачым, вось за 2,5 гады нашай працы, мы бачым, што гэта рэальна змянілася, гэта пачалося. Зялёная кніга, напрыклад, і да якой мы не маем дачынення. Іншыя зараз праекты, я ўжо ведаю 5 ці 6 спробаў запусціць вось свае беларускія вікенды, і ведаю, што хутка будуць такія вот альтэрнатыўныя. І мы да гэтага ставімся вельмі пазітыўна, таму што гэта наша мэта. І ў прынцыпе, калі зараз сказаць, што няма вау-эфекта, яго сапраўды няма. І я думаю, што калі беларускія вікенды знікнуць, то как-то людзі расстроюцца, напэўна. Але сапраўды людзі прывыклі. Але той же самы час трэба сказаць, што аўдыторыя наша расце. Яна прырастае, людзі ўсё роўна прыходзяць новыя. Мы не вычарпалі, я думаю, што і 10% рэальнага патэнцыяла беларускамоўнай там аўдыторыі, таму што у нас 70 000 чалавек за 2,5 гады прыйшло паглядзець нашыя фільмы. Але рэальна ад лічбы я ацэньваю 2-3 мільёны людзей, которые гатовы хадзіць, вось менавіта выбіраць беларускамоўнае кіно. То бок гэта нас там 50, может 60%, 70% приходит на сеанс первый раз почули, кажуть, як так, я буду ходить теперь кожный раз, и мы бачим, что это расце. Может быть, хутчэй бы был такі прырост, калі б, да, безумоўна, там, і все гэтыя фільмы, якія вы да гэтага часу агучылі, гэта ўжо такія фільмы, класіка, сур'ёзныя фільмы, но тым не менш класіка. Прэм'ера, да, какие-то? А калі прэм'ера, то нават той, хто хацеў паглядзець гэты фільм, вот зараз, таму што гэта прэм'ера, і быў выбор, вот па-руску, там, па-англійску, па-беларуску, пойду па-беларуску. Глядзіце, мы показываем фильм прэм'еры. Пытанне ў тым, што мы не показываем прэм'еры А-класа, А-катэгорыі. Што гэта значыць? Мы не показываем фільмы Disney. Гэта не значыць, што мы не размаўляем з Disney. Мы 2 гады размаўляем з Disney. І больш за тое, пэўны прадстаўнік беларускі, Disney у Беларусі, ён 7 рукамі і нагамі за. А в Disney гэта гіганцкая шматмільярдная карпорацыя, і трэба, каб прадстаўнік у Беларусі быў за, каб маскоўская кампанія была за, каб брытанская кампанія была за, да? Пасля яшчэ Штаты ёсць, да? І гэта ўсё, і дзесяткі тысяч долараў каштуе толькі атрымаць згоду Disney, каб мы им нешта агучылі. Я ўжо не кажу пра нейкі дамы, просто згоду, просто дзесяткі тысяч долараў. І мы на гэта гатовы пайсці, і мы над гэтым працуем, насамрэч. Але гэта працэс даўгі, ці павінна вельмі моцна пашанцаваць, ці трэба доўга-доўга капаць і прабівацца. Ну вось мы доўга капаем, прабіваемся, не толькі сабе, мы прабіваем для ўсіх астатніх, таму што калі мы задалбаем, грубо кажучы, там той же, ну ёсць там 4-5 студій мейджараў, якія ствараюць там 90% таго, што мы глядзім. А пры гэтым з незалежнымі і менш дробнымі кампаніямі мы працуем. То есть мы працуем, напрыклад, вось з Вольгафільм, якая пракатчык Паддынгтона 2. Мы купілі фільм, які называўся «Я магу толькі марыць». І вось тут пытанне, да? Што калі фільм прэм'ера? Фільм прэм'ера. У Штатах ён зарабіў больш, чым «Зелёная кніга», гэты фільм «Я магу толькі марыць». У Расіі ён прайшоў вельмі слаба. У нас мы яго паказалі таксама. І з іншага боку, як мы, калі мы маленькая студыя, як мы яго можам прэзентаваць. Так што тут свая праца. Але 2 самых паспяховых фільма, які мы паказалі, гэта было 2 прэм'ерных фільма. Першы гэта фільм «Шторм». У 2017 годзе мы прымеркавалі да 500-годдзя беларускай бібліі. Яго паглядзела 10 000 чалавек.
і фільм «Мой сябар жираф» у мінулым годзе таксама дзіцячы, таксама каля 10 000 чалавек. У нашы фільмы ўжо неаднаразова, не адзін, не два, не тры разы уваходзілі ў топ-5 мінскага кінапраката. То бок вось штотыднёвыя зборы мы бы былі там, на 3-м месцы. Да першага месца мы яшчэ ні разу не дабіраліся, але я веру, што гэта будзе. І адна з маіх мэтаў, калі я думаю, што я так уже скажу, все, моя справа, в прынцыпе, скончана, гэта паказаць фільм А-катэгорыі. У гэтым годзе мы былі вельмі блізкі да гэтага і все яшчэ працуем. У нас ёсць вельмі класная галівудская прэм'ера баевіка класнага, але мы не ведаем, ці набываць яго менавіта таму, што вы зараз вядзем перамовы, таму што ён не А-катэгорыі, гэта не... Ну і, напрыклад, Джон Вік, мы калі б ведалі, што Джон Вік беларус, мы бы абавязкова, мы бы дамагліся, гэта была такая магчымасць. Мы падумалі, уже трэцяя частка, з трэцяй часткай пачынаць, калі шчыра, да? З Джоном Вікам мы, ну, скажем так, як сказаць? Лаханулись. Ну, да. Журналісты Еўрарады могуць себе гэта дазволіць. Скажем так, з Джоном Вікам мы не зарыентаваліся, хаця і там маглі ўзнікнуць пэўныя моманты. Да? Гэта кінаіндустрія, калі не ведаць, я зараз просто працую, я ведаю, якая колькасць фільмаў адмяняецца, якія праблемы там нават, ну, што тычыцца там вялікіх студый, там пастаянна какие-то косякі, пастаянна нейкія абломы, ты прыходзіш, там нешта не привезлі, фільм пераносіцца. Нават узгадаем гэтыя все скандалы там з смерць Сталіна, Паддынгтон, то, што в Расіі забараняюць, да, раптоўна там нейкая прэм'ера, і гэта вельмі непрадказальная індустрія. І такой маленькай кампаніі, як Кінаконгу, ну, скажем так, складана здабыць там умоўнага Гаррі Поттера ці новую частку, ці там Зорных войнаў. Гэта просто вялікая праца, якую нам усім трэба прайсці. Віталь, вот вельмі важная тэма, хацелось бы твоё меркаванне пачуць. Вот Андрэй казаў пра тое, вот колькі людзей далучаецца да ўсяго гэтага. Уже некалькі гадоў, там, ну, гады 2, размовы ідуць у нас пра нейкую вот мягкую беларусізацыю, якая адбываецца ў нашай краіне. У той же час іншыя людзі кажуць, якая беларусізацыя, мягкая, там, не мягкая, колькасць класаў беларускамоўных там скарачаецца і гэтак далей. Твои асабістыя назіранні, вот ёсць яна нейкая там беларусізацыя ці нема? Ну, я не буду казаць пра нейкую беларусізацыю, потому што гэта ўсё умоўнае. Гэта ўсё умоўнае. Але ж тое, што я бачу, што ўсё больш і больш людзей магаецца размаўляць па-беларуску, глядзець тыя ж самыя фільмы па-беларуску, быць у беларускамоўным асяроддзі, хадзіць на нейкія імпрэзы. То бок ўсё больш быць датычнымі да беларускасці. Вось гэта насамрэч беларусізацыя. Не тое, што адбываецца, білборд там вісіць, ці там, ну, не ведаю, на упакоўцы дзесьці напісана, а тое, што адбываецца ў грамадстве, у асяроддзі, вось што беларусізацыя, ну, для мяне значыць. Ну, а такіх людзей па тваіх назіраннях, вот у тваім атачэнні іх стала больш? Ведаеце, у мяне ёсць баксёрскі клуб, у якім сталы чалавек, якому там 42 гады, кажа, я так за сваё жыццё ніколі не размаўляў так па-беларуску настолькі многа і столькі, ну, не чуў беларускую мову, як тут, як зараз, у апошні год. Ну, то бок, калі людзі апынаюцца побач з носьбітамі, яны волей-неволей пачынаюць крышачку болей разнявольвацца, болей ведаць мову, болей там дзесьці славешка 1, 2, 3, яны, ну, ўжо пачынаюць размаўляць. Вот вельмі добры рэцэпт. Апынуўся разам побач з Віталём Гурковым. Яшчэ бах ему там трошку такую поуху Віталій даў, і раз у чалавека нешта стала на месца правільнае ў галаве і загаварыў па-беларуску, вярнуўся да матчынай мовы. Ну, более тут, тым больш, не для ўсіх гэта мова матчына, да, разумееце, то, што у нас ўсё ж такі вельмі складанае такое культурнае грамадства, культурны слой, ну, поэтому шмат людзей не чулі беларускай мовы і не размаўляюць, таму што, не ведаю, бацька, напрыклад, з Украіны, маці з Расіі, але жывуць тут. Ну, гэта такое, ну, складанае насамрэч пытанне, і тут нельга, ну, так ставіцца, што вось
темное белое, да, тут просто треба приймати той, що маємо, да, і намагатися робити крышечку, каб було лепей. Ось і все. Здаецца, мы там павінны зараз выйсці на... Да, перарвемся яшчэ раз на невялічкую паузу. Кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Трэцяя частка, апошняя будзе кароткая, таму што трэба па справах і Віталю, і Андрэю. Андрэй Кім, Віталь Гуркоў, Зміцер Лукашук. Мы вернемся праз 1,5 хвіліны. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. У Беларусі вялікая хваля сямейнага гвалту, ад рук агрэсараў загінулі 55 чалавек. Статыстычныя звесткі пра пабытовыя злачынствы за студзень-ліпень агучылі ў МУС. У 80% выпадкаў у гэтых злачынствах вінаватыя мужчыны, ад іх рук гінуць жанчыны, з якімі яны жылі, ці вялі агульную гаспадарку, ці спрабавалі развесціся. МУС разглядае дадатковыя механізмы па супрацьдзеянні гвалту ў сям'і. Гаворкі пра падрыхтоўку адпаведнага закона няма. Нагадаю, супраць яго выступіў Лукашенко. Плануецца, што будуць унесеныя праўкі ўжо ў дзейнае заканадаўства. Владимир Зеленскі папрасіў Владимира Путіна паўплываць на баевікоў на Донбасе, каб яны спынілі абстрэлы ўкраінскіх вайскоўцаў. Сказаў, што гэта нас не набліжае да міру. Я прашу вас паўплываць на той бок, каб яны перасталі забіваць нашых людзей. Зеленскі патэлефанаваў Пуціну раніцай 7 жніўня пасля нарады з сілавікамі. Прэзідэнты Украіны і Расіі абмеркавалі іншыя пытанні, у тым ліку і абмен палоннымі. Размова была доўгай. Зеленскі заклікаў расійскага прэзідэнта ўрэгуляваць сітуацыю на Донбасе і рухацца вялікімі крокамі. Ён хоча дамовіцца пра тэрміновую сустрэчу з Пуцінам, а таксама, каб прысутнічалі прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон і канцлерка Нямецчыны Ангела Меркель. Зеленскі не сказаў, якой была рэакцыя Пуціна. Сёння Александр Лукашенко сустрэўся з амбасадаркай Вялікай Брытаніі Фіёнай Гіб. Нагадваю, што спадарня Гіб заканчвае сваю дыпламатычную службу ў нашай краіне. Лукашенко выказаўся пра Еўрасаюз і Брэкзіт. Я не прыхільнік распаду Еўрасаюза, заявіў ён. Нельга сыходзіць з кепскіх адносінаў паміж Беларусю і Еўрасаюзам. Бо Еўрасаюз – гэта апірышча планеты, заявіў Лукашенко. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Для вас працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. І разам з Віталём Гурковым і Андрэем Кімам мы гаворым пра такую прэм'еру на беларускай мове. Combat Mortal будзе ў чацверг, 8 жніўня, кінотэатры Москва. Андрей, конечно, с одного боку, все это тяжкая такая организационная праца. Можно домовиться так на сяброўскіх адносінах, каб вот и Віталь, там, и Меліта Станюта, там, и іншыя акторы Купалаўскага тэатра, іншыя там паўдзельнічалі у агучцы. Але вот такие меркантыльнае пытанне. А дорага каштуе Гуркова запрасіць? А мы з ім гэта не абмяркоўвалі яшчэ. Ён яшчэ прайс не выставіў. Ён не выставляў прайс, і я тут зараз гуглю, колькі каштуе там нырка на чорным рынку. Вось такія рэчы, але насамрэч мы плацім заўсёды артыстам. Гэта ганарары плюс-мінус рынкавыя, але з іншага боку мы гэта робім для тых людзей, якія гатовы працаваць бясплатна. То есть в этом вся фишка. Калі чалавек прыйшоў і гучыць, і гэта прафесійны артыст. Адна справа, калі зоркі там по-рознаму бывае, да, таму што гэта аднаразова. Але калі чалавек прыходзіць да нас, ён з намі працуе, ён гатовы гэта рабіць бясплатна. І там ёсць, мы ведаем, што нашы артысты, яны любяць беларускую мову, яны гэта робяць не каб зарабіць, а для беларускай мовы. Але наша правіла, што мы заўсёды, любая праца, яна павінна аплочвацца. Але мне хочацца плаціць нават невялікія грошы, калі я магу плаціць невялікія, большыя, калі я магу плаціць большыя, таму чалавеку, які гэта робіць за ідэю. Вось у нас вось так наша каманда фармуецца. То есть людзі, которые реально згодныя з намі, згодныя з нашым выбарам фільмаў, яны за беларускую мову, і яны прыходзяць як вось такія, з адкрытым сэрцам, і яны атрымліваюць грошы за тое, што яны робяць.
Ну, сапраўды, дарэчы, вот з кожным годам я гляжу, больш становіцца такіх прынцыповых і ідэйных людзей, калі там раней можна было там па пальцах пералічыць, ну, сярод там музыкантаў там назваць там Вольска, там Варашкевіча, якія прынцыпова спяваюць па-беларуску, то зараз вот там той же самы Юзары, які, здаецца, афіцыйная эстрада, а за мяжой выступае выключна па-беларуску. Ён уже давно, мне здаецца, там пару гадоў як. Да, уже некалькі гадоў вот прынцыпова. Віталь, які прынцыпова заўсёды на ўсіх міжнародных спаборніцтвах апранае майку з пагоняй ці капа з пагоняй. Ну, вот это прынцыповая пазіцыя гэтая. Яна не перашкаджае жыць? Не, весялее робіцца жыць. Калі так падразніць чыноўнікаў Мінспорту. Я займаюся сваёй справай, здаецца, займаюся ёй неблага і нікога не дражню. Я, скажем так, выказваю нейкую там сваю думку, што мы ўсё ж такі, як народ, як нацыя, мы крышачку глыбейшым хочуць з нас зрабіць. Вось і ўсё. Я не магу не тут працытаваць некалькі чалавек, якія пішуць нам пад нашым стрымам. Па-першае, просіць перадаць і Віталю, і Андрэю прывітанне Максім Гуркоў, Максім Гаруноў, які глядзіць наш эфір і піша: калі хлопцы мяне памятаюць, то прывітанне ім абодвум. Гэта, я нагадаю, мой сувядучы праграмы пра нацыянальную ідэю X. І яшчэ пытаюцца, вось у фільме гэтым агучку галоўнага героя Віталій Гуркоў, прынцэсу, галоўную гераіню Меліта Станюта. Все ж таки вот пытаются, ці не надакучылі вот гэтыя пытанні пра ваши асабістыя адносіны Гуркоў, Станюта, і на якім яны зараз узроўні? На ўзроўні вышэйшым, высокія адносіны, як заўжды. Вот, Віталь, я ведаў, я, дарэчы, з такім пэўным страхам задаваў гэтае пытанне, бо невядома, чаго чакаць, уже так надакучылі Віталю гэтымі пытаннямі. Да, гэта нармальная справа, ну што, трэба было ўжо прывыкнуць. Я думаю, што трэба зрабіць прасцей. Вот, калі такія на высокім узроўні адносіны, а, по-моему, ты, можа, жартам сказаў, не жартам, по-моему, там камусьці з журналістаў, што рыхтуемся да вяселля. Сыграць вяселле, і ўсе пытанні здымуцца. Ну да, да. Ну мы ўжо даўно рыхтуемся. Гады 2. Ну, дзесьці так. Можа, не, год. Год? Да. Ну, то можна сказаць, што рыхтуйцеся, будзе увосень, а агульнабеларуская... Не, просто трэба, я не ведаю, усіх хочуць, каб пабываць, пэўна. Ну, конечно. Запрашальнікі атрымаць, да, бо ведаюць там... Палацы спорта трэба. Да, у палац спорта, там будуць файныя беларускія гурты выступаць, там, і ўсё астатняе. Ну, просто все чакаюць, бо ведаюць, што гэта будзе файна, весела, круто. Вось, поэтому все ж таки такі ажыятаж ёсць. Ну, я думаю, што калі такая цікавасць, то ўсе чакаюць, ну, вот, сапраўды, агульнабеларускага свята, ну, топавыя ўсё ж такі дзве персоны. Да, гэта свята нумар 2, да. Не, ну что, можно одночасово с дожинками, ведаешь, как бы совместить, конкретно облагородить какой-то город. Так, тут уже прачнуўся арганізатар, масавік, затейнік. Дзякуй Богу, што, ну, тут насамрэч хвалявацца няма за што, бо вельмі шмат неабыякавых людзей вакол, якія б хацелі, ну, арганізаваць гэтую справу і паўдзельнічаць. Ну, я вельмі так шчыра... Я так думаю, калі столькі людзей неабыякавых і хацелі б там неяк дапамагчы арганізаваць, можна сказаць, так давайте вы ўвогуле арганізуйце. Все нормально з гэтым. Просто, ну, ўжо там такі спіс і гуртоў, і пляцовак, і ўсяго астатняга, бо, ну, просто не хвалюйцеся за гэтую справу, все нормально. Гуртоў, пляцовак, в сэнсе тыя гурты, якія ўжо хацелі б выступіць на гэтым урачыстым. Ну, не будем. Да, уже дастаткова, уже дастаткова. Андрей, што ў бліжэйшых планах?
Ну, апроч таго, што мы ўжо сказалі, 8 жніўня у жывую агучваецца гэты фільм, потым у суботу паказ уже з такой нармальным дубляжом прафесійным, а наступныя планы? Ну, пакуль пэўныя нашы планы мы трымаем у сакрэце. Пэўныя, скажем, перамены ў нашым, ну, скажем, нашай дзейнасці мы агучым проста падчас прэм'еры Mortal Kombat, там даволі такія сур'ёзныя навіны, але пры гэтым у нас ёсць планы з таго, што я магу сказаць, мы рыхтуем цэлы фестываль галандскае кіно разам з пасольствам Нідерландаў, ён будзе ўвосенню, таму што з тых фільмаў, які мы паказваем, часта ёсць галандскае кіно, і ўвогуле ёсць пэўныя краіны, у якіх вельмі моцнае нацыянальнае кіно, менавіта мастацкае, але мы іх ведаем, ну так, скажем, вельмі абмежаваны. Напрыклад, зараз шырока ідзе фільм «Паразіты», карейскі, нам яго прапануюць таксама для агучкі, але гэта артхаус. Мы артхаус вельмі рэдка бярэм, але пры гэтым у самой Рэспублікі Карея у іх вельмі моцнае нацыянальнае кіно, вельмі моцнае, надзвычай. Усе падлеткі зараз там фанацеюць па дарамам карейскім, але калі паглядзець іх фільмы, гэта ўзровень Голлівуда даўно ўжо. І пры гэтым для нас гэтыя рынкі не адкрыты. Таму у нас будуць сюрпрызы ўвосень. Вось, трэба проста пачакаць крыху, мы ўсё абвесцім. Віталь, я так разумею, што вот гэта твая такая прэм'ера ў тым сэнсе паўдзельнічаць у агучцы фільма. Ці ўжо было да гэтага? Не, ну, я калісьці агучваў там, читал у дзяцінстве там у школе слова аўтара, калі там происходил спектакль, скажем так. Ну, але з фільмамі вот так вот з агучкаю першыню. Але з фільмамі, да, з першыню. фільмамі гэта першыню. Увогуле, як сам працэс падабаецца ці не? Я да таго, што калі на наступны які-небудзь баевік Андрэй запросіць, скажаш, що ж, мяне ўжо хопіць, я ўжо... Не, вельмі круто, вельмі мне спадабалася працаваць з Андрэем, і, ну, бо праца ў студыі гэта, ну, увогуле класна, калі трэба нейкую эмоцыю дастаць сабе, да? І вось Андрэй гэта ўмее рабіць, і ён можа перанесці там твае думкі на персанажа, сказаць, што вось уяві, ты знаходзішся там-то, там-то, табе трэба зрабіць так-то і так, каб, ну... Гэта класна, гэта праца над сабой таксама, гэта праца над сваім нейкім эмацыйным светам, гэта такая нейкая праработка пэўных там эмоцыяў, бо трэба нейкае пачуцце з сябе дастаць, і да, сапраўды ўжыцца там, нешта ўявіць. Гэта класны досвед, вельмі. Я вот зараз думаю, как бы вопыт працы на сцэне перад вялікай колькасцю людзей у цябе ёсць. Зараз вот будзе вопыт працы агучкі фільма. Калі яшчэ прыгадаць, ты там у дзяцінстве хадзіў у гурток, займаўся, можа быць, тэатральным мастацтвам, крыху, можа быць, падпрацаваць. Зараз, ну, это уже не да Андрэя Кіма, а можа быць, да Андрэя Курэйчыка і акторам у які-небудзь фільм. Ну, мне б хацелася, канешне, ну, паспрабаваць, да. Що просто пакуль упіраецца ў прапановы, іх няма? Ну, все упіраецца, не, была прапанова, але яна такая, як была, так і знікла, бо там, ну, нічога не знялася, але там вельмі крутая была гісторыя, ну, не буду казаць ад каго і што там менавіта, бо калі ўсё ж такі гэта атрымаецца, то гэта будзе вельмі файна, незалежна ад таго, буду я там прымаць удзел ці не буду, гэта будзе, здаецца, культавая беларуская гісторыя, вось. Ну... У культавай беларускай гісторыі, асабліва калі там ёсць элементы боя, ну, я думаю, што наш выбітны чэмпіён свету павінен проста браць удзел. Ну, не ведаю, вам лепей, відаць. Ну, это моё... Што мне рабіць у гэтым жыцці? Я часам запытаюсь, больш прыслухоўваць журналістаў. Да, я читаю ваши дописы в Фейсбуку, такое адчуванне, что вы там часам журналистов готовы там, ну, не прибить, а за плечи взять и сказать, что ты робишь, что ты пишешь. Не за ногу поднять, вот так, потрясти. И потрясти, добро. До речі, на заканчэнне уже, может быть, уже такі статус, может быть, які-нибудь чемпионат імя там Віталя Гуркова. Вот ёсць магчымасць арганізаваць? Ну, калі Еўрарадыё будзе урачыстым спонсорам мерапрыемства, то я арганізую, канешне.
Ну, информационным докладным. Информацыйным не ведаю. Тут больше, ну, тут парада не абыдзеся, трэба тут фінансава паўдзельнічаць. Вось, бо ну, людзей, якія даюць парады, вельмі шмат, а так, трэба прымаць непасрэдны ўдзел. Да, цалкам згодны. А вот словы ад чалавека справы, які і адказвае за сваю справу. Дзякуй вялікі, я нагадаю яшчэ раз. 8 жніўня кінотэатр Москва о 19 гадзіне. Прыходзьце, убачыце, як нажывую агучваюць фільм выдатныя акторы, спартсмены, наши вот Віталь Гуркоў, Павел Харланчук, Мелітіна Станюта і іншыя выдатныя людзі. Прыходзьце, не пашкадуеце. Віталь Гуркоў, Андрей Кім, Зміцер Лукашук, сумесны стрым, Еўрарадыё і Е-прамовы. Слухайце і глядзіце нас.